Вітаю вас усіх. Гэта падкаст «Вось што я знайшоў у Вікіпедыі», у якім я ці мои сябры, якіх я запрашаю ў студыю Цім-Цім, звычайна расказваем крутыя гісторыі, якія мы знайшлі на прасторы інтэрнэту, зрабілі нейкі рэсёрч і цяпер падрыхтавалі для вас размову, каб яе было цікава слухаць і спадзяемся, што былі нейкія ў ёй інсайты. І сёння моя цудоўная сяброўка Вікця тут. Так, вітанкі. Вельмі рада, што Уладзь запрасіў мяне ў свой падкаст. Ты селебрыці такая. Yes, you are. Як ёсць. У меня толькі прыходзяць людзі з філфаку зараз, я адчуваю, тому што Соня мінулы раз была, а цяпер ты. Дык а хто яшчэ зможа распавесці нармальную гісторыю? Так, і сёння гісторыю падрыхтаваў не я, а Вікця, наадварот. І раскажы пра што, тому што там бомба. Так, мы з Уладзем неяк сядзелі і абмяркоўвалі фігуру Машэрава, і мы проста не маглі ўцяміць, адкуль яна ўзялася і што гэта за чалавек. І мы проста ведалі нейкі набор рандомных цікавых фактаў пра яго. Таму што гэта такая легендарная фігура, так. Абсалютна міфалагізаваная ўжо. І усе ведаюць пра яго, і напэўна, з кіраўнікоў Беларусі вось ён і Мазураў самыя вядомыя, іх вучаць перад ЦТ і ўсё такое. Так, і мы вырашылі, што трэба неяк зрабіць рэсёрч, то бок дазнацца. Не мы, Вікця рабіла рэсёрч, я проста спаў. Так, дазнацца, і хачу проста папярэдзіць, што з Машэравым звязана такая колькасць тэорый замоў, такая колькасць шыза літаратуры проста абсалютна, не бязглуздай, а нават... Я нават калі прабягаў Вікіпедыю, каб крыху нагадаць сабе, хто такі Машэраў, я там чытаю, напрыклад, пра яго стасункі са Сталін, са Сталіным, нармальная сітуацыя. Так, а ў яго, дарэчы, былі стасункі са Сталіным. З Брежневым, і там абсалютна супрацьлеглыя погляды. Яны сябравалі, яны ні адзін аднаго ненавідзелі, а я там то, яны ўсё. І там ёсць апісанне гэтых сцэн, дзе яны з Брежневым сядзяць, як быццам бы гэта такая русаістская ідылія, то бок там такія гомаэратычныя матывы трошкі. Так ёсць. Вось, напэўна, трэба пачаць па храналагічным руху. А мы яго псіхааналітычныя. Давай псіхааналітычна прааналізуем. Але напярэдадні хацела б сказаць, што у мяне ёсць адчуванне, мы ўсе ведаем, што знакамітых людзей у іх хутчэй за ўсё падпраўленыя біяграфіі, што ў іх... Асабліва ў Савецкім Саюзе. Так, і у мяне з'явілася думка падчас рэсёрчу, што біяграфію Машэрава правілі па канонам жыцця святых людзей. Гэта рэальны інсайт. Вось, і нават, не ў мяне адной такія думкі ёсць, людзі думаюць, што ён святы. Так. Я проста памятаю з дзяцінства такія пачуцці, калі з бацькай едзеш, прыязджаеш там плошчу Машэрава, і ён такі: блин, куды загналі? Яго месца павінна быць у самым цэнтры, а яго тут, таму што ён захаваў усё беларускае ў Савецкім Саюзе. Так, і яго, любяць усе. Так. Я просто памятаю, у нас яшчэ на парах у ліцэі па гісторыі казалі, што, па-першае, ён выратаваў усіх людзей у Беларусі, таму што ён крыху падмацаваў міф о партызанах, і таму што гэта было не супербяспечна, таму што тэрыторыя Беларусі знаходзіла пад акупацыяй, і гэта крыху ён разагнал гэты міф. А з другой боку, сёння я ехаў з мамай, я проста прачытаў пра тое, што там падчас Машэрава была жорсткая русіфікацыя, працягвалася, што нават узбайнілася. Я пра гэта маме кажу, і яна кажа мне такое: вось у нас ёсць цёця Рая, і ў яе сестра, і яна была выкладчыцай вышэйшай адукацыі. І яна сказала, што калі б не Машэраў, беларускай мовы больш не існавала. Цёця Раіна сестра. Прабачце, Не, можа так і ёсць. Мы ўсёй праўды мы не ведаем.
Але вось я б хацела толькі сказаць, што ён не трошкі падпартызаніў Беларусь, ён так моцна наваліў вось гэтага проста максімальна. Давай з дзяцінства. Так, давайте. Карацей, нарадзіўся ён у Віцебскай вобласці, і спачатку з самага дзяцінства ўжо пачынаецца нейкая такая сімвалічная штука, таму што ён як бы Пётр, і ў яго быў брат Павел, і яны тыпу Пётр і Павел. Гэта проста немагчыма. Ну ладно, гэта я магу яшчэ зразумець, тыпу, ну, Віцебску на Віцебшчыне, ці там не рэлігійныя людзі жывуць, напэўна, так. Але з прозвішчам яго таксама праблема, не толькі з імем, так. Тыпу, то, што я чытаў на Вікіпедыі, што яно, тыпу, у яго прадзед француз Машеро. Карацей, зараз будзе мега-мега рэсёрч. Давай. Ёсць меркаванне, што гэтую штуку прыдумаў Караткевіч, калі яны ехалі на нейкую сходку, і Караткевіч пажартаваў. Ну, не, наадварот, там казалі, што Караткевіч ужо быў падпіты. І Караткевіч пажартаваў. У Караткевіча два станы, ён ужо падпіты, ці ідзе выпіваць. Ну, мне так абідна, калі людзі такое пішуць, тыпу, гэта, ну, мы яго не за гэта любім. Так вось, ён пажартаваў, што Пётр Міронович, у вас прозвішча з французскага Машер. Машер. А што гэта значыць? Машер моя дарагая. І потым існуе артыкул на камсамольскай праўдзе з інтэрв'ю з дачкой Машэрава, дзе яна распавядае гэту гісторыю. І яна кажа, што гэта тыпу сямейная легенда, і што пры Наполеоне там нейкі салдацік, афіцэрчык асеў і называў сваю беларускую сяляначку, ну, захацелася, пагадзіцеся, Моншэр. Але тут ёсць некаторыя, ну, як бы так сказаць, ну, няроўнасці, таму што, па-першае, што гэта такое? У яго дачка філолог, і яна кажа Моншэр, а гэта, ну, неправільна, таму што Моншэр гэта зварот да мужчынскага роду. Вось, там дык гэта французы, што яны яшчэ не прынясуць з Еўропы. І там гэты аўтар гэтага артыкулу піша пра тое, што, ну, так, вось, і вось я нават магу прасачыць да гэтага француза, і яго звалі Жэром, і таму у яго нарадзіўся сын Яром, а Яром это тыпу беларускі твоенік Жэром, думаю, ну, нешта наплёў, ну, не наплёў. І, карацей, там аргумент проста, які нельга разбіць, ён піша, ну, вось так у нас і жывуць і дагэтуль на Віцебшчыне беларусы з прозвішчамі Дюпон і іншымі. Я думаю, не, я такіх ні разу не бачыла. Нормальная сітуацыя ў Недведу Ляхавіча, дзе? Ладно. Ой, Ляхаўская гэта, дарэчы, прозвішча ягонай маці. Вось. І, ну, але Машэр, і вось што самае галоўнае, і такое, чыкі. Запомніце гэты момант. У яго бацька, у Петра, быў Машэра, тыпу не Машэраў, а Машэра. Ну і, адпаведна, сам Пятро з Паўлам, я так разумею, з дапамогай свайго швагера, які працаваў КДБ, падправілі прозвішча, каб яно больш адпавядала тыпу рускаму варыянту. А Машэра, яно на што наказвае? Ну, такое, тыпу беларуска, а вось прозвішча, якія скончваюцца на оф, еф, вось. Гэта больш руская такая тэма. І гэта праблематик. Але я магу зразумець, тыпу, чаму яны так зрабілі, таму што іх бацьку 37 абвесцілі ворагам народа. І на 10 год саслалі. Так, але ён праз, пэўна... Выжыў? Не, ён памёр вельмі хутка. Тыпу, ён памёр, нават, можа, года не пражыў у ссылке. Трэш. Так. А як это ўвогуле уплывала то, што яго бацьку арыштавалі, я маю на ўвазе, тыпу, на яго патэнцыйнае стаўленне да савецкай улады? Гэта цікава, таму што проста літаральна ўсе даследчыкі заўважаюць то, што ён быў ідэйным камуністам, тыпу камуністам з камуністаў. Так. І нават калі вось я чытаю пра яго характарыстыкі і пра яго нейкія справы, пра тое, што ён рабіў, мне вельмі узгадваецца вобраз, калі ты памятаеш, у Мележа у людзях на балоце быў такі апейка, і ён, ну, як бы не так важна, але там гэта просто вобраз такі маналітнага, супер ідэйнага, ідэальнага камуніста. Гэта цікава, таму што ён жа тыпу сябраваў, здаецца, тыпу з беларускай інтэлігенцыяй, якая часта да гэтага сталася крытычна, плюс ён ужо тыпу
ну, калі мы яго ведаем, калі ён пачынаў працаваць, гэта ўжо былі іншыя зусім часы, калі мне цікава, як, нягледзячы на такую біяграфію яго, што яго бацьку так арыштавалі, ён у гэта ўсё пайшоў. Як это магчыма? Гэта цікава, мне здаецца, таму што вось тут тоже такая ambivalent рэч. Як бы, ну, з аднаго боку, так, ён сябраваў з народнымі пісьменнікамі, але не ўсе народныя пісьменнікі, яны супраць улады, вось ты ўзгадаў. Я не ўзгадаў, мы гэта вырезалі. Мы гэта вырезалі. На бэкстейджы. Ну так. На бэкстейджы быў згаданы Пімен Панченка, і ў Пімена Панченкі там вершы пра тое, што вось Беларусь, яна нарадзілася Сталіным. Там як бы Сталін прарадзіцель Беларусі. Ну, я думаю, што это я на кіхады пісаў. Тыпу, ўжо пасля смерці сталі. Калі пасля смерці, неяк тупа. Ну так, ну вось нават такія людзі, як Стральцоў, яны як бы тоже таксама маглі пачынаць за ідэалагічных. Так, ну просто я думаю, вось у мяне бацьку арыштавалі ў 37 годзе, на 10 год. Ён там адразу памёр. Тыпу, нет, нормально, буду советскую ладу падтрымліваць. Ну давай просто будем мець на ўвазе, што тыпу такое здарылася з бацькай, так, але цікава. як бы на яго напісалі данос, я так разумею, яго аднавяскоўцы, з якімі ён працаваў у калгасе. Вось. Можа, реально там штосьці гэта. І ён так себе супакоіў, што, ну, значыць, ён реально скраў штосьці. Але наадварот, там такая сітуацыя, што на яго напісалі данос, таму што яны былі раззлаваныя, бо ён быў супер шчырым. Але, ну, што мы можам яшчэ пра ну просто, я думаю, што можа так тлумачыць, што гэта просто недахоп сістэмы і людзей, але сістэма ўсё роўна справядлівая для людзей. Вось так. Так. Ну, так. давай. Ну, я ўжо так доўга на гэтай спыніўся. Давай далей. Ну, неважна. Далей, што там далей было? Вось цікава, што ва ўсіх, як бы, узгадваннях пра Машэрава ёсць успамін пра тое, як ён хадзіў да школы. І гэта вось літаральна дзед любога чалавека распавядае пра тое, як ён гэта рабіў. Тыпу, 18 кіламетраў пеша, праз балоты, праз лясы, праз ваўкоў, праз ільды, праз рэкі. І потым пасля школы. Здаецца, гэта любы дзень проста чалавека на палесе. Такі ж сам, але ж ён навіць. Такі ж самы маршрут. Чалавека была школа на палесе. Бедняжка кожны дзень. Тудема-сюдема. Так. Пешчу. Вось, і як бы гэта, я не ведаю, чаму гэта заўсёды ўзгадваецца. І што яшчэ гэта нейкі таксама троп, ведаеш, такой літаратуры. Прычым інтэрнацыянальны, вось. І што яшчэ цікава, у іх па ўспамінах Наталі Пятроўны, якая, дарэчы, аднойчы, гэта яго дачка, якая аднойчы спрабавала стаць прэзідэнткай, не жарт. Ага. Про гэта трэба зрабіць асобны выпуск. Ці трэба гэта будзе выразаць. Ну, мы акуратна. Але... Стала, што таму норм. Яна ўзгадвала, што ў іх у вясковым доме было піяніна. Ніфіга. І not to be pathetic, але я бачыла, як выглядае беларуская вёска. Я жыла беларускай вёскі. Так, якое піяніна? Гэта просто unreal. Чалавек парадоксаў. Ну, што гэта такое? Вось як такое можа быць? На Віцебшчыне? Это ж самая бедная, тыпу, такая тэрыторыя. Дык прычым, што гэта такое? Вёска, там, дзе людзі ў проглядзе жывуць, і тут бац піяніна. Можа, той самы француз пакінуў. Ты думаешь, што на вайну шоў з піянінай? Таму і застаўся, думаю, мне яшчэ туды ісці. Так. І цяпер проста cherry on top. Мой самы улюбёны факт пра Машэрава. Ён нарадзіўся ў дзень, якога не існавала. Ва ўсіх крыніцах мы знойдзем, што ён нарадзіўся 13 лютага. Это дата не існуе. Так, не, але чакай. Як я зразумела, у гэты час, у 18 годзе, напрыканцы, адпаведна, студзеня, вось, як бы, на гэтых тэрыторыях, як бы, Беларусь, Расія, Украіна. Я просто не ведаю, якія там межы былі, насамрэч. Тады гэта РСФСР, напэўна. Не ведаю, ці так называўся першы іх праект, але, напэўна, так. Неважна. І вось яны перахадзілі з юліянскага на грыгарыянскі календар, каб быць адпаведнымі з, еўрапейцамі і амерыканцамі, вядома. І вось проста першыя 2 тыдні лютага яны зніклі, тыпу іх скарацілі. І як бы люты
пачаўся, ну, як бы з 15-го, так. А ён 13-го. А ён радзіўся 13-го. І, тыпу... Гэта рэальна падыходзіць пад твою канцэпцыю, што ён рэальна кананічны персанаж, і яго, ну, ці яго так дакруцілі, ведаеш, ужо такая дзіўная біяграфія, піяніна ў вёсцы, дзед, француз, і яшчэ нарадзіўся невядома калі. І вораг народа. Ну, да. Не, але я разумею, што, канешне, тут могуць быць проста як бы бюрократычныя праблемы ў гэтым, але сам факт таго, што ёсць вось гэтае сімвалічнае значэнне таго, што ён нарадзіўся дзень, якога не было, гэта, мне здаецца, таксама вельмі паказальна. Ну і што далей? Як бы ён паехаў у Віцебск, адпрацаваў там на педрафаке, не ведаю, што там якой там быў узровень адукацыі, але, напэўна, ну, проста самы лепшы, таму што потым да канца жыцця у яго застануцца пасля віцебскага педрафака веды па фізіке, там, не ведаю, урбаністыкі, сельскай гаспадаркі, карацей, проста ён, ну, вось чалавек рэнесанса, ён віцебскі педрафак даў яму ўсё. Гэта амаль альма-матер студыорум быў. Пачалася вайна, і ён пайшоў партызаны, яго маці расстралялі ў 42-м годзе. І там таксама цікавая гісторыя. Ну, яшчэ б, яго, тыпу, узялі ў палон, і тут 50-50. Мы ўсе памятаем, як у часы Сталіна ставіліся да людзей, якія бралі ў палон. У яго яшчэ бацька вораг народа, але ён як бы збег з гэтага палону і як бы там за 3 дні дайшоў амаль ад Прусіі да Рассонаў у Віцебскай вобласці. Ну, гэта, ведаеш, вучоба ў школе на Віцебшчыне дапамагае. Так, дала яму фору, і ён вярнуўся, і там узначаліў нейкі партызанскі атрад, яго па прозвішчу Дубняк. І гэта таксама, я не ведаю, мне так сорамна, што мне смешна з гэтага прозвішча. У нас проста забаўляльны падказ, мы не смяемся з Машэрава, мы проста забаўляльныя. Так, але я лічу, што гэта, ну вось мне, шчыра кажучы, мне не вельмі цікава, як ён партызаніў і як ён ішоў да ўлады. Мне ўжо цікава, калі ён прыйшоў да ўлады, што ён, тыпу, непасрэдна пачаў рабіць. Я лічу, што тут гэта важна і цікава ў сэнсе таго, што як гэта ў будучыні ўплывала на міф пра Беларусь, увогуле, як краіна, якая поўнасцю звязаная з Другой сусветнай вайной. І я думаю, што Машэраў тут таксама больш чым паспрыяў, і вось гэта ўся міфалогія. І я лічу, што гэта абсалютна адпаведна і абсалютна зразумела, чаму так адбылося. Проста без Машэрава вось гэты культ Другой сусветнай, ён бы так у нас у галаве не сидзеў. Беларусь бы не была. Вось як кажуць, Беларусь партызанская. Калі кажуць партызан, ёсць, дарэчы, у Кіркорава гэты трек называецца «Диско партизан». І я абсалютна её не разумею. Тыпу, пра што там спяваецца? Што за диско партизан? Ну, неважна, што вось беларусы. Гэта цікава, таму што ён, гэта як бы перапеўка балгарскай песні, у якой спяваецца пра вампіраў. І ёсць... Адкуль у цябе гэтыя веды? І гэта цікава, што ён узяў і пачаў пець пра партызанаў. Ладно. Гэта праўда, то, што партызаны, яны неўмяручыя. Не падумайце, што я хачу абразіць зараз партызанаў. Тыпа проста біяграфія Машэрава вось у гэты менавіты перыяд, гэта проста біяграфія ідэальнага чалавека. Так, што яна нібыта вось, калі мы чытаем некую кніжку савецкую, такую правільную, таго ж самага, я не ведаю, Шамякіна, так? Будзем чытаць, і у нейкі момант там будзе абавязкова такі персанаж, і вось гэты персанаж — гэта Машэраў. Так, ну вось проста выразаць, уставіць любое імя, і адпаведна будзе вось герой Савецкага Саюза. Але ні ў якім разе не хачу абразіць яго ці паменшыць як бы тое, што ён зрабіў, бо упэўнена, што ён сапраўды там праявіў усялякія... Вось, давай пра то, як ён сябе праявіў. У другой частцы раскажам пра яго біяграфію. Так. Ну і крацей, ён пачынае як бы пасля вайны сваю працу ў партыі, і ён неяк там будзе звязаны з камсамолам, і я так разумею, што там была такая сістэма, што людзей з усходу Беларусі направлялі ў Беларусь заходнюю, каб там праводзіць ідэалагічную працу. Плюс гэта тэрыторыя, якая была тыпу пад Польшчай, там яшчэ не паспелі ідэалагізаваць усіх людзей, там тыпу толькі вярнулі тэрыторыі і адразу іх захапілі немцы. Так. І ён там дабіваў па лясах армію Краёва,
тыпу зачышчаў карацей пляцоўку для ідэальнай манументальнай савецкай Беларусі. І так пакрыху ён прыходзіць да вышэйшых пастаў. Казалі, я проста яшчэ чытаў пра тое, што казалі, што ён быў вельмі ўпарты, і часам упарты, асабліва тыпу пры Хрушчове такіх вельмі любяць, і гэта вельмі дапамагло яму узбайніцца, таму што, напрыклад, падчас Брежнева гэта ўжо магло псаваць біяграфію, таму што калі ты занадта выдзяляешся, гэта ўжо магчыма там штосьці не так. А пры Хрушчове такім, я не ведаю, авантурным, гэта было наадварот круто. Таму ён трэба разумець, што ён вельмі хутка збіраецца па кар'ернай лесвіцы. Вельмі хутка. Ну і калі там Мазураў абараняе перад Хрушчовым бульбу і кажа, што беларусам больш патрэбна бульба, а не кукуруза, то вось Машэраў там робіцца ўсё больш і больш вялікім начальнікам. І цікава, давайте успомнім адзін эпізод. Мне здаецца, што вельмі паказальна, пакуль Машэраў там адказвае за ідэалагічную працу і за ідэалогію рэспублікі, у нас у Мінску жыве Лі Харві Освальд. Калі хто не ведае, хто гэта чалавек, які забіў Кеннеді, так. І ён нейкі час вось жыў у Мінску, працаваў на заводзе, там жыў з дзяўчынай нейкай, яму далі кватэру на плошчы Перамогі. І вось гэта цікава. Вось каму пашанцавала. Так, вось гэта цікава, што я таксама не буду, ёсць тэорыя, што гэта Машэраў дасла. Так, што гэта Машэраў забіў. Машэраў адказны за забойства Кеннеді. Мне здаецца, прапаганда адное, а займацца всялякімі спецштукамі гэта іншае. Карацей, упэўнена, што яны перасякаліся. Я б хацеў пачытаць гэты фанфік. Прынамсі. У сэнсе, чалавек з Амерыкі прыехаў. Так. Хацелася б дазнацца, навошта. Ну і вось ён пачынае сваю гэтую дзейнасць. Дарэчы, вось калі мы з табой размаўлялі пра пісьменнікаў, трэба яшчэ раз узгадаць Караткевіча, таму што Караткевічу належыць анекдот пра тое, што і Бог надзяліў беларусаў самай прыгожай зямлёй у свеце, і апостол там Пётр яму кажа, між іншым, яму кажа, а яны ж гэта будуць занадта насы задзіраць. Ну-ка, нешта трэба змяніць. І Бог яму адказаў, тады я дам ім горшае ў свеце начальства. І ён пісаў гэта ў часы якраз Машэрава. Пу-пу-пу. Біф. Жорстка. І я ведаю, што пісьменнікі з ім заўсёды ўступалі, вось мы падыходзім да пытання русіфікацыі, пісьменнікі з ім заўсёды ўступалі ў нейкія перамовы, што адбываецца, чаму вось Машэраў ні разу ў сваім жыцці на публічных нейкіх выступах не казаў на беларускай. А Мазураў казаў штосьці? Не. Просто, чаго вы чакаць? Просто давай яшчэ крыху перад тым, каб казаць ужо пра Машэрава самого, можна, я думаю, што важна тут акрэсліць тое, што адбывалася увогуле, пра Сталіна мы ўжо не будзем яго часы, просто і гэта жорсткая палітыка працяглася і пры Хрушчове таксама. Ён прыязджаў у Менск, наколькі я разумею, і казаў, што мы сапраўды дасягнем сацыялізму, камунізму, калі мы кожны беларус будзе гаварыць на рускай мове. Так. Таму гэта было адной з важных мэтаў. Але таксама гэта такая амбівалентная палітыка, бо з аднаго боку гэта відавочная русіфікацыя, з іншага боку гэта нейкае ўзмацненне нацыянальных, але ідэалагічна вывераных нацыянальных якасцей, якія павінны як крыніцы уліцца ў вялікі рускі народ. Беларусы гэта такія людзі, якія абараняюць сваю зямлю, такія партызаны, яны ціхія, але яны будуць так ціхонька там хадзіць і рабіць, яны будуць дастойныя людзі, добрыя, все астатняе. І ў гэты час распачынаецца вось гэтая падмена таго, што такое беларусы, каб стварыць савецкі нацыянальны міф пра беларусаў і каб гэта ўжо далей мы будзем казаць пра мэты самого Машэрава, бо напэўна ўсе ведаюць, што ёсць прынамсі меркаванне, што яго хацелі зрабіць паставіць на чале Саўміна СССР.
Вось, але яго гэтае месца аддалі потом Касыгіну пасля яго смерці. Я просто думаю, што так, беларуская інтэлігенцыя магла, калі ўжо галоўным, старшынёй камуністычнай партыі БССР, як это называлася яго пасада, самая вышэйшая ў Беларусі, БССР у тыя часы. Першы секретар, так. КПБ. Просто было б дзіўна, калі б ён нечакана пачаў гаварыць на беларускай мове. Я думаю, што гэта было забаронена. І я не думаю, што ў яго ў гэтым была магчымасць не падпарадкоўвацца. Вось, таму што яму казалі на разнарядку. Столькі-то зрабіць рускамоўных школаў. Так, і гэта цікава, таму што вось можа быць, захавалася размова пісьменнікаў з Машэравым, дзе Машэраў ім кажа пра тое, што вы, браткі, рабіце, а я вось не магу выступаць. Але мне падаецца, што гэта ўжо... Это канспіралогія такая, што ён быў сапраўды за беларускае. Так. Але так... Вось я чытаў, ёсць таксама вядомая гісторыя пра тое, што падчас Машэрава хацелі зруйнаваць Нямігу. І так гэта і зрабілі. Так, хацелі яе зруйнаваць, але, вось як я чытаў гэта, і яно зноў міфалагізавана, што ён рабіў усё, каб гэтага не зрабіць, каб хаця б назву захаваць па выніку, але не атрымалася. Я думаю, у каго? У галоўнага ЦК БССР, а хто тады, калі не ён, можа гэта спыніць і сказаць? Так, not to be pathetic. Брежнев сидзі такі, not to be pathetic. Давайте, Нямігу знесем. Мне падаецца, што Брежневу было, такое. Я думаю, што ему пофіг было. Такое, яму было дачнее да Нямігі. Просто паспаць бы, я не ведаю. І мы атрымліваем такога кіраўніка, які з аднаго боку прадвігае вось гэты нейкі сумнеўны міф пра Беларусію партызаначку, і ён пачынае вось развіваць гэтае усталяванне Брэсцкай крэпасці. Так, і вось недавно было 85 год Хатыні, і я лічу, што гэта важная дата, якую беларусы ўсё роўна павінны шанаваць, але вось гэта таксама ў яго часы усталёўваецца. Гэта яго ініцыятыва таксама была, і таксама яго ініцыятыва Курган славы, і таксама яго ініцыятыва Кастрычніцкая плошча. І гэта цікава, таму што ва ўсіх гэтых месцах ёсць вось гэты манументалізм, пустэча і пампезнасць і боль. Гэта цікава, таму што ён нават Курган славы гэта быў амаль яго асабісты праект, бо ён там дапамагаў Асгуру разлічваць усё, і яго жонка Паліна, напэўна, яе звалі так, яна падбірала месца, і потым туды прыехаў Фідель Кастра. Я вельмі рада, яны пасябравалі проста з Машэравым аднойчы. Такія. Я просто, вось, я хацела яшчэ таксама нейкія эканамічныя штукі заўважыць, таму што тое, што ў чалавечым памяці засталося, таму што Машэраў быў супер доўга. Ён прыйшоў акурат пасля Хрушчова, у якім годзе? 65-м годзе і да 80-га. І гэта лічыцца такімі добрымі гадамі. Это і такая стабільнасць брежнеўская з аднаго боку. І ўвогуле, калі моя бабуля ўзгадвае нейкія часы, хутчэй за ўсё гэта будуць 80-е, такія гады. Вось, і шмат хто лічыць, што гэта заслуга Машэрава, і я думаю, што, у большасці яны правыя, таму што падчас яго з'явілася метро, напрыклад, у Менску, ён дапамагаў машынабудоўлю, і Беларусь стала такім таксама уяўленне як зборачнага цеха. Індустрыяльна, ён зрабіў Беларусь індустрыяльна. Там робяць всякія дэталі па ўсяму Саюзу, а ў нас высокатэхналагічныя штукі, і мы іх збіраем все разам. Мазы, фігазы, вот это все. Нормально. Вось, і гэта таксама важна значыць, таму што я думаю, што меркаванне людзей, я думаю, што гэта сидзіць у першую чаргу, а не яго культурная штука. Што з'явілася, што пакушаць, не паўсюль, канешне. Плюс, я думаю, што будаваўся Менск. Ён яшчэ, я разумею, што 45 па 60 там актыўна шла будоўля, але яна яшчэ працягваецца далей. Так. І вось цікава, што ты ўзгадаў метро, таму што гэта была таксама персанальная ініцыятыва Машэрава, бо метро павінны былі ў першую чаргу пасля Масквы, вядома, праводзіць у Новасібірску. Я чытала гэтую Вікіпедыю. Так, але, але Машэраў уступіўся. І мне цікава, што ты заўважыў, што пры
бы Брэжневе ўжо як бы гэта не вельмі круто, калі ты выступаеш з нейкімі ініцыятыўнымі штукамі, і можа вось гэта таксама іх сапсавала адносіны трошкі. Так, ну ён быў ярым прыхільнікам касыгінскай рэформы. Ён увогуле, я думаю, што калі б быў іншы тыпу строй, там, калі б мы просто не такі жорсткі, напрыклад, там Чехаславакія, ён лёгка мог бы стаць тыпу чалавекам, які там праводзіў бы рэформы, лібералізацыю, дазваляў бы бізнес, таму што я думаю, што ён разумеў праблемы людзей. Ён разумеў недахопы і калектывізацыі і усе гэтай палітыкі. Проста ён у гэтых умовах спрабаваў рабіць тыпу тое, што ён мог, таму што ён быў суперупарты палітык. Яму вось рэальна было не ўсё роўна. Типу, і вось што я магу азначыць 100%. Ці ён хацеў паказаць, што яму не ўсё роўна. Ну, блин, сэнсе... ну просто столькі... Ты не робіш курган славы па свайму асабістаму праекту, тому што ты просто типу, хочаш, каб цябе заўважыла начальніцтва. Ну, гэта праўда, насамрэч. Ёсць вось меркаванне гэтае, што ён быў вельмі папулярным народзе, што ён як бы выходзіў да народа, але не быў абавязаны гэта рабіць, ну, калі мы разумеем усю сістэму, як гэта працавала. Ёсць захаваліся фотаздымкі, дзе ён у мокрых там па калена портках стаіць на нейкім парадзе, тыпу яму нармальна, он там праз балоты, туды-сюды, так. Але, дарэчы, Мазараў таксама так рабіў, гэта не... Я просто, да, што ён, тыпу... Ён па крамах хадзіў і на кошты глядзеў. Так, але мы не ўспрымаем Мазарава як такога чалавека сучасна. Колькі яму было год тады? Просто мне здаецца, што Машэраў яшчэ пачаў у каля тыпу маладым узросце для савецкага палітыка 65 мінус 20 42 гады ён стаў кіраўніком па факту тыпу БССР. Гэта супер малады. І мне здаецца, што гэта такі першы беларускі такі сучасны палітык, можна рэальна сказаць, таму што вядома, што ён не змагалася тыпу да выбарах з кімсьці там за ўладу, але яму нібыта чамусьці было важна падабацца людзям і рабіць штосьці, каб яго добра ўспрымалі. Цікава, што ты заўважыў, таму што з нагоды таго, ці патрэбна яму было з нейкім змагацца, таму што на яго пасаду хацелі спачатку з Масквы накіраваць тыпу Кісялёва пасадзіць. Але усе як бы партызаны жорстка паднялі руку за Машэрава. І вось тады як бы вось Беларусі ўзначалілася гэтым партызанскім рухам і пачаўся вось гэтая раскрутка такой афіцыёзнасці эстраднай беларускай культуры. Вось тое, што мы зараз бачым, калі вось дзяўчыны ў такіх спадніцах тыпу народных танцуюць лявоніху і пад нейкую сумнеўную эстрадную музыку. З'яўляюцца. І ўвогуле ўсе гэтыя нашы і як іх верасы і сябры, так. Все тады. Ну, карацей, я просто хочу сказаць, што вось гэтае абсурднае ўяўленне пра беларускую культуру, як тое, што Краткевіч называў кудзелі-шмудзелі, да? Так, гэта вось тое, што з'яўляецца падчас Машэрава. То бок вось такая у лоб табе, на, глядзі, лявоніху. Так. Гэта цікава. А што вось мы пачыналі пра вось гэты культурны момант, я просто, у мяне зноў, я вось, калі я пачынаў з этой сястры цёці Раі і таго, што ён спыняў тыпу жорсткую русіфікацыю. Тыпу там могла быць просто супер жорстка, а праз яго яна была просто medium rare. Мне здаецца, што яна мае на ўвазе тое, што ён пабудаваў тыпу дом літаратара і падтрымліваў пісьменнікаў, і да яго нават Ларыса Геніюш звярталася ў сваім лісце. Невядома, дарэчы, ці адказаў ён ці не. Скажы, ласка, я думаю, што не ўсе слухачы нашы ведаюць, хто гэта такая. Ларыса Геніюш — гэта паэтка, якая была адной з тых, хто стаяў на чале незалежнасці Беларусі, і у яе пэўны час захоўваліся архівы БНР, за што яна патрапіла потым пад пераслед КДБ, і потым яна вярнулася, яна з'язджала, а потым вярнулася ў Беларусь і жыла ў Зэльве да канца жыцця, але да канца жыцця так і не прыняла савецкага грамадзянства. Ну і відавочна сутыкалася з так званым булінгам у Зэльве. Кэнселінгам. Ну так, і проста жыць не давалі. І мужа яе таксама. Вось, і таму Машэраў сапраўды падтрымліваў как бы культуру. Как бы культуру ён падтрымліваў, але
культура in question. Не. Я думаю, што гэта можна, я не ведаю, ці нармальна гэта параўноўваць, але вось часы Хрушчова, так? Тыпу адчуваецца, што стала крыху, можа, нават і лягчэй, і так вось можа, і там можа штосьці зрабіць, і штосьці адбываецца, і штосьці змяняецца, і нібыта ёсць магчымасць для таго, каб строй неяк уздыхнуў па-новаму, але пры гэтым Хрушчов прыязджае тыпу у манеж і кажа, што гэта тыпу дрэннае мастацтва, гэта тыпу ён тыпу матам пачынае там крычаць на ўсё, што гэта хернёй напісана і ўсё. Я, канешне, 1000 разоў выбачаюся, але Савіцкі ўсё ж не Джексон Полак. Ну, ты бачыла яго чарнобыльскую Мадонну? Ну так, канешне. А там у Савіцкага таксама ёсць вельмі праблематик, калі ты ведаеш пра яго, гэта ж яго антысеміцкія, тыпу, так, трошкі творы. Ну так. Афігеть. Вось. Ну гэта не тое, пра што мы зараз кажам. І не, забяспечыць камфорт пісьменнікам гэта таксама важна, і гэта крута. Таму што калі пісьменнікам ёсць што кушаць, яны могуць пісаць творы. На рускай мове. Бум! Тому што, ну, правда, я, наколькі я разумею, падчас яго увогуле я проста не магу зразумець яго стаўленне да беларускага. Ён жа тыпу нарадзіўся ў беларускай вёсцы. Яго ў бацькі было прозвішча Машара, тыпу французская. Да Машара, ну не такое. Мне падабаецца Машара. Яго так все так і называлі ў яго мачулішчах. Я не ведаю, ці там ён жыў. Ну, карацей, што... У Шырках і ў Рассонах. Шыркаха. Рассоны. У Рассонах у парасоны. Карацей, што я хочу сказаць, што ён вырас у Беларусі, у беларускай вёсцы, дзе хутчэй за ўсё гаварылі па-беларуску. Ён, па факту, я так думаю, значыць, вывучыў рускую мову. І больш не гаварыў ніколі на беларускай. Але якое у яго было стаўленне да беларускага? Ну, я не ведаю, але відавочна, што ў той час як бы руская мова разглядалася вышэйшай за беларускую. І пры Машэраве працягвалася буйная урбанізацыя, калі людзі з'язджалі з вёсак у горад, і вось быў як бы пастаўлена такая кропка ў гэтым працэсе, мне здаецца, і гэта прычына, чаму зараз, напрыклад, беларуская вёска амаль памерлая. У Беларусі зараз, напрыклад, найбольшая колькасць гарадскога насельніцтва сярод вось шэрага Беларусі, Расіі, Украіны. І гэта цікава, таму што, ну, вось людзі прыязджалі з вёскі ў горад, для іх руская мова была тыпу вышэйшай. Для іх вось тады нараджаецца міф пра тое, што як бы калгаснік, тыпу кажаш на беларускай мове. Ну, не, ладно. Калгас Расі. Это уже яшчэ Хрушчов. Я не ведаю. Просто гэта, дарэчы, шмат дзе выкарыстоўваецца, просто калі украінцы кажуць, там таксама, тыпу, нават цяпер пра украінскую мову часам могуць казаць, што яна, тыпу, калхозная, як у Беларусі цяпер могуць казаць пра беларускую. І я думаю, што гэта такі старая штука, як калі пра нацыянальныя мовы кажуць, як пра сялянскі. Ну, таму што вядома, што гэта тое, дзе захоўвалася. Ну, так. Ну, гэта, мне было так дзіўна, я так думал, чаму заўсёды кажаш, што беларуская мова сялянская, типа, она не селянка, она там такая. И да, я потом разумею, что ну все з вёскі просто проехали, просто кожны беларускі типу пісьменнік. І гэта цікава, таму што вось гэта якраз гэтае вясковае пакаленне, гэта Барадулін, гэта людзі, якія шануюць вось гэтую сваю хатку. І потым ужо у 80-х у літаратуру прыйдуць людзі, якія выхоўваліся ў горадзе, для якіх першай мовай была руская, якія неафіты. Так, якія свядома пераходзілі на беларускую, свядома пачыналі пісаць на беларускую, свядома тыпу называлі сябе першымі беларусамі, але гэта ўжо не тая гісторыя. Ну гэта там цікавосткі пра андэрграунд. Вось, але яшчэ адзін такі цікавы факт паглядзець на Машэрава, гэта тое, што вось ён, каб паказаць Брэжневу, што Беларусь гэта умоўна такая абразцовая рэспубліка савецкая, ён пры ім неяк трошкі спыняюцца палітычныя пераследы, таму што трэба захоўваць вось гэтую карцінку. І гэта трошкі дае людзям таксама дыхаць больш вольна.
як мне здаецца. І яшчэ хацела... Я ўвогуле хотел сказаць, што там вельмі падобна на тое, што часам выкарыстоўваецца і ў сучаснай Беларусі, напрыклад, тыпу, у Расіі ёсць закон супраць ЛГБТК прапаганды, так? А ў Беларусі няма. І гэта не робіцца не таму, што гэта не лічыцца дрэнным, а таму, што проста праблемы не існуе. Вось так. Што у нас всё добра. У нас гэта гадасці. У нас няма. І у нас няма ніякіх тыпу людзей з антысавецкімі поглядамі, у нас там все правильно, ідэальна. Ну, таму што акурат пасля Другой сусветнай вайны у тым ліку ёсць цудоўная кніжка пра, я не памятаю яе назву, але пра Менск як тыпу горад сонца, так? Менск горад сонца. Так, што яна будавалася як ідэальны савецкі горад, як тыпу такі утапічны, ідэальны. Вось, і я думаю, што гэта тыпу дзесьці побач ідзе. Хацела, калі ты не супраць, пару словаў сказаць пра як бы асобу, вось менавіта яго стаўленне, як бы якім ён быў як чалавек, калі мы паспрабуем разгледзець, таму што ёсць як мне здаецца, дзве вельмі паказальныя рэчы. Першае, гэта калі ён у інтэрв'ю сказаў: я ж такой чалавек, што я магу зубы выбіць, але потым я ўстаўлю і яны будуць лепш. І гэта просто... Трэба ваўка на фон і ўсё. Але гэта настолькі праблематычна, кім нужна быць, каб такое сказаць. І па-другое, вось у Глоуса ёсць міні-апавяданне, у Адама Глоуса, гэта беларускі пісьменнік сучасны, пра тое, што як завецца муж дачкі. Муж дачкі? Ну, цесць. Зять. Вось, зять, што ён... Глобус піша пра тое, што яму патрэбна была гэтая шапка, і ён прыйшоў у ЦУМ і сказаў: можна мне шапку? І яму сказалі: о, а вы, тыпу, зять Машэрава, хаціце 2 шапкі? Ён кажа: хачу. Ён вярнуўся дамой, і яму Машэрам па башке пастукаў: ты што? Навошта тебе 2 шапкі? Ты ведаеш, дзе ты жывеш. І, ну, вядома, што гэта як бы мастацкая працоўка. Гэта канец апавядання. Я пачуўся падумаў, што гэта анекдот. Думаю, чакаю панч. Не, ну гэта такое міні-апавяданне, але па захаваных успамінах, ну, нават яго дачкі, становіцца зразумела, што гэта, ну, прыкладна так і было, што ён, тыпу, яны, канешне, жылі ў 2-павярховай кватэры, бо там павінна была быць ахова, але ён жорстка, не дазваляў сваім дзецям, ну, як яна лічыць, як яна расказвае зараз, ён не дазваляў ім раскошы, ён не дазваляў ім нечага, як бы, тумач. Але, ведаеш, калі у цябе фамілія Машэра ў Беларусі, мне здаецца, што, ну, возможно, як бы жыць спакойна. Просто мне яшчэ здаецца, што ён, вось гэта ўплыў вайны, як на яго, можа, тыпу, яго рэальна метафарычна ўсю Беларусь, тыпу, перанесці, так, што мне складана ўвогуле казаць пра яго, тыпу, асабліва дрэнныя рэчы, таму што я думаю, ну гэты чалавек столькі ўсяго пражыў, ён, і пры гэтым ён застаўся, тыпу, нармальна. Я не ведаю, тыпу, што ён рабіў там падчас вайны, мы не можам гэтага казаць, і мы не будзем гэтага ведаць, таму што гэта ўсё роўна, гэта легендарнае і ўсё астатняе. Але вось, я просто думаю, што ён рэальна намагаўся просто заставацца нейкім чалавекам у гэтай тыпу сістэме, і яму вядома, што яму было пофіг плюс-мінус тыпу на беларускае. Ён просто думаў, што ну вось каб людзі тыпу нармальна жылі, і каб дзеці ў мяне былі тыпу дастойнымі, і каб я мог спакойна засынаць. І я думаю, што я нармальна спакойна засынаў. Я ў гэтай тыпу сістэме раблю максімум, каб і людзям было тыпу не жорстка жыць, і я мог прадвігацца. Так. Але, ну вось, я таксама думаю, што як бы ён быў шчырым, ну, наколькі мог заставацца шчырым на такой пасадзе, але ўсё роўна ён як бы быў не простым мужиком-селянінам, які вобраз таксама існуе. Ён яшчэ і быў эстэтам трошкі, таму што ён там кніжкі збіраў, і таксама ёсць успамін пра тое, што ён прыляцеў на сваім верталёціке да нейкага сяла, і да яго заспаныя жанчыны выйшлі, бо гэта было там аж 6 раніцы, і ён такі: а што ж вы так позна ўстаёце, а што ж вы не прычасаныя, а вось ведаеце, гарадскія жанчыны, яны яшчэ раней за вас устаюць, бо ім яшчэ не толькі дзяцей у садок завесці, а яшчэ і там фрызуру уладкаваць
паспадкаваць неяк навесці прыхажусь. Ну такое цікавае стаўленне. І яго дачка таксама адзначала, што яму вельмі падабалася, калі яго жонка там магла сябе паставіць, магла прыгожа апрануцца. Гэта яму падабала. Але каму гэта не падабала? Просто, я думаю, што, трэба з пазіцыі, гістарыцызму, гэта уяўляць, што ён, вырос такой штукі. Якое у цябе твоё асабістае стаўленне? Таму што я думаю, што можна ўжо паступова падагуляць, што як ты ставіся, як ты яго бачыш. Вось я як бы таксама расла ва ўсіх гэтых байках бясконцах, якія гуляюць пра тое, што Машэру ехаў па вуліцы ў дождж. Там ішла жанчына, і ён пасадзіў яе да сябе, машыну, сагрэў, там усё такое. Ведаеш, это падобна на этого Берыю, які на чорнай машыне катаецца, толькі там страшна, а гэта такая переделка, што это наадварот ён сагрел, і ўсё добра было. Так, і што гэта такое проста бласлаўленне Беларусі, і што ў яго ўсё есть. У яго ёсць трагічная біяграфія, у яго ёсць смерць яго бацькоў, у яго ёсць вайна, у яго ёсць... А ён на сваёй пасадзе памёр? Так, вось пра смерць. Ён да смерці. Так, працаваў да смерці. Трэба ж сказаць, што гэта смерць не проста смерць, а смерць трагічная, смерць знакавая, выпадковая і сімвалічная, бо ён памёр пад бульбай, яго бульбай задавіла. Яго чайка сутыкнулася з зілам, які вёз бульбу, і ён памёр пад бульбай. Гэта ж самы распаўсюджаны. Ён супербеларус. Так, ён як бы мега-беларус. Офігеть, реально так памёр, і не сваёй смерцю? Так. Страшно. Так. І вось... Адзін ехаў? Не, там быў і вадзіцель побач з ім. Ну, то бок... Наколькі я зразумела, зараз ужо ўсе кропкі над «і» прастаўлены, і то бок гэта больш не як бы разглядаецца як тэорыя замовы, і што гэта сапраўды выпадкова. Але вось бачыш, як ты глядзіш на мяне зараз. Окей. Але гэта сапраўды ўсё так, І Цой таксама сам. Так, там ён у апошні год перад смерцю там нешта пачалася ратацыя каля Брэжнева. Ведаеш, уже яны зрабілі праект беларусізацыі Беларусі, і яму засталася толькі падпісаць. І ён едзе, шух-шух, і все. І там было амаль 2 тыдні да чагосьці. Ён там паліў нейкія паперы свае, і потым яго вось хадзілі чуткі, што ён павінен узначаліць Саўмін, а гэта як бы, прабачце. Гэта другі чалавек у дзяржаве. Яму ўжо там 60. Так, але па тым меркам гэта юнец. Это мала, так. Юнец. Але вось, і тут бу-бум, і ўсё. Капец. І вось у яго ёсць усё, каб стаць вось такім героем, якім можна захапляцца. І для мяне Машэру заўсёды быў, напэўна, такой эмблемай той Беларусі, якую мы бачым на савецкіх фотакартках, дзе едуць трактары па праспекце, але адначасова ляжаць каровы там насупраць мазаек Кішчанкі. То бок, гэта такі пераходны перыяд, і мы не можам вызначыцца быццам бы. Мы як бы перыяд самавызначэння. Это ўвогуле ён як сам і чалавек нейкі парадаксальны з нейкай дзіўнай біяграфіяй, часам такой, на якую можа ставіць толькі пытанне. І сама Беларусь тых часоў, яна такая, уяўляецца як такая калгасная, сялянская, а пры гэтым вельмі урбанізаваная. Яна там з аднаго боку эканамічна перспектыўная і незалежная, а па факту там крыху гэта вельмі залежыць ад іншых рэгіёнаў, і пра што мы цяпер ахвяруем. Крацей, рэальна, чалавек заслугоўвае выпускаў і размовы пра яго. А ты вось, як у цябе вось пасля таго... Я ўжо сказала некалькі разоў, што я плюс-мінус, я больш ставіўся да яго крытычна да нашага выпуску. Цяпер я разумею, што ён больш, рэальна, што ён, рабіў штосьці. Мне такое лень, хаця б он штосьці рабіў. Я разумею, але ведаеш, я да яго стаўлюся, напэўна, як да манумента на плошчы Перамогі.
Ну так. Типу, не, сорі, але можа ты разумееш, типу як бы гэта у нейкай сістэме каардынат гэта прыгожа. І гэта якасна, і гэта трэба, каб было. Але вдома вы себе не поставил. Але можа так. Ну, але так, неяк стаяла круглапушай без типу, мне можна было абіраць паміж, я не ведаю, людзьмі, і там был типу Машэраў, і я не ведаю, хто. Хіларі Клінтон? Я не ведаю, каго я абраў. Ну, просто Машэраў, я просто думаю про тое, што блин, ну хотя б ён был типу беларусам, які кіраваў Беларусі, тому што был, магчыма, был бы Кісельоў. Я думаю, блин, был бы Кісельоў, магло было б быць і горш. Так он ж будзе потым, не? Я не ведаю. Я уже не памятаю такие истории. Ну просто, ну я так, ну нормально, типу, сойдет, типу, на шестерочку. Ну так, і вось гэта як, просто мне здаецца, вельмі сімвалічна тую архітэктуру, якую ён абіраў. Вось гэтыя ўсе манументы, абеліскі, зруйнаванне ракаўскага прадмесця, вось зруйнаванне... Это я не дарую. Зруйнаванне гэтай местачковасці. Яго вымушылі. Ён спрабаваў гэта спыніць, а яму не далі. Ну такі абсурд, ну блин. Я ему гэта не дарую. І вось гэта такая пампезнасць і спроба аб'яднаць вось гэтую уберменш прыроду з беларускасцю, пры тым, што беларускасць ува многім гэта якраз вось гэтая местачковасць, гэтыя вось такія хаткі за агароджамі, то можа таму як бы і гэта і выглядае як нешта штучнае, нешта прыцягнутае. І зараз я не ўяўляю, напэўна, тыпу Мінск без Машэрава, Мінск без праспекта Машэрава, так. Мінск без яго памяці, але ну, як бы мы не можам ад гэтага адмовіцца. Так, я лічу, што галоўнае проста захоўваць дыскусію пра ўсіх такіх асобах важных, таму што гэта шмат чаго можа сказаць пра нас цяпер. І я раю вам напісаць каментары, якое у вас меркаванне пра Машэрава, як можа новае змянілася падчас выпуску, якую байку, можа, вы ведаеце, што вам расказвала ваша бабуля, дзядуля і ўсе астатнія людзі. А мы на Патрыёне зараз я раскажу гісторыю пра маю бабулю і як яна выкінула са свайго пад'езду у 90-е гады аднаго беларускага палітыка. Вось, таму подписывайтесь на яго таксама, падпісывайтесь на ўсе нашы соцсеткі і слухайце нас. Дзякую вам вялікі. Гэта быў наш другі выпуск. Сустранемся праз 2 тыдні. Абдымаем. Бывайце. Дзякуй. Пакуль.